Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. Подчас этой святой мши молимся за померлых семьи Слабко, Ивана, Феофанию, Нину, а так само померлую Ланкович, Леонарду. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, силя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, поранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворучиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Ласкавый Отче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своими усыновленными детьми. Зайцовской добрынёю глянь, просим на всех, кто верит у Христа, и одари их соправдной свободой, вечной спадщиной проспана нашего, и Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празусе веки вечные. Сядайте. Читання книги пророка Исаии. «Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помста прийде, отплата Божия. И Он сам приходить избавить вас. Тоді в очі сляпих будуть бачить, і вуші глухих откриються. Тоді кульгавий, як олень, подскочить,
і язык нямых усклікне радасна, бо пачне біць крыніца вады ў пустыні і патокі ў стэпах. Засохлая зямля ператворыцца ў возера, бязводнае месца ў крыніцы вады. Гэта Слова Божае. Хвали душа моя Пана, хвали душа моя Пана. И Он справедливо судить покрывджених, хлеб дає покорним. Он визволяє в'язняв. Хвали душа моя Пана. Пан откриває очі сляпим, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужеземців. Хвали душа моя Пана. Пан сироту й вдову підтримлює, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навіки, Твой Бог в Сіоні з покоління в покоління. Хвали душа моя Пана. Читання послання святого апостола Якуба. Брати мої, незважаючи на особи, майте віру в Єсуса Христа, нашого Пана хвали. Бо коли на сход ваш прийде чоловік з золотим перстенком у блискучем оденні, і увойде так само бедный у брудной вопросы, и вы поглядите на опранутого у блискучее оденье и скажете ему: «Ты сядай тут, на доброе место», а бедному скажете: «Ты стань там, ці сядай тут, каля подножжа моего», то ці ж не робите одрознення між вами самими и не становитесь судьями со злыми думками. Послухайте, браты мои умилованные, ці ж не Бог выбрал бедных свету богатыми верою и спадкоемцами володарства, якое Он обяцал тым, хто любить Его. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус совершил Евангелие в благодарстве и лечил всякую немочь у людей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Табі, Пане. У той час Єсус вийшов з земель Тиру і пройшов праз Сидон до Галілейського мора, пасярод межаў Декаполіса, і принесли до яго глуханямога, і просили, каб усклаў на яго руку. Адвёўшы яго далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы свае пальцы, і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да ягонага языка. І, паглядзеўшы на неба, уздыхнуў і сказаў яму Эфата, што значыць «адкрыйся». І адразу ж адкрыліся вушы ягоныя і развязаліся путы языка ягонага. І пачаў гаварыць выразна.
Тады Езус загадаў ім, каб нікому не казалі. Але колькі не забараняў ім, яны яшчэ больш апавядалі. І, будучы надзвычай здзіўленымі, казалі: «Ён зрабіў усё добра. Учыніў, што глухія чуюць, а нямыя гавораць». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Першае, што нам кажуць сённяшнія чытанні біблійныя і што кідаецца ў вочы, тое, што Христос не зрабіў так, як яго прасілі, а зрабіў нейкі знак над гэтым чалавекам, які быў глуханямы ад нараджэння. Бачым, што прынеслі да Езуса глуханямога і прасілі, каб усклаў руку. Ён, адвёўшы яго ад натоўпу, бачым, што ўчыніў, паклаў у яго вушы свае пальцы і, плюнуўшы на іх, дакрануўся імі да яго на язык. Але што было перад гэтым? Мы бачым, што быў натоўп, і Езус прамаўляў да натоўпу, да людзей. Прамаўляў, вучыў людзей Божаму слову, вучыў, як трэба жыць. Божае слово. То есть тое, дзе чалавек спатыкаецца перш за ўсё з Богам. Тое, што чалавек адчувае, пачуўшы ад Бога. Гэта Божае слово, мы называем нашая вера. І ў нашай веры есть два такія аспекта. Першы аспект нашай веры – гэта аспект духоўны, які мы успрымаем з дапамогай Божага слова. І аспект матэрыяльны – гэта плён гэтага Божага слова, альбо плён нашай веры. Аспект духоўны ў гэтым выпадку людзі слухаюць, і мы прыходзім, каб пачуць пра Езуса Хрыста. Мы гаворым: «Хвала Табе, Хрысте», гэта Слово Божае, дзякуем Пану Богу. Мы чуем Божае Слово. У Божым Слове таксама у пасланні апостола Якуба ў урыўку гаварылася, што Бог не мае, кажуць, погляду на тое, хто перад ім, галоўная асоба, у якім убранні гэтая асоба і што прадстаўляе гэта асоба. Ці ж Бог не выбраў бедных свету багатымі вераю і спадкаемцамі валадарства, якое ён абяцаў, хто яго любіць. То есть бачым галоўнае пытанне такое: беднымі гэтага свету. Не абавязкова мусяць быць гэта людзі убогія, бедныя, нішчыя, бамжы ці яшчэ што-небудзь. Розныя людзі бываюць беднымі гэтага свету. Але гэта людзі, якія вераць, шчырым сэрцам вераць. І, можа, для гэтага свету яны не заўсёды, як кажуць, у парадку, не заўсёды для гэтага свету яны такімі, як хочацца іх бачыць гэтаму свету. Бо гэты свет, бачым, каго любіць ён, гэты свет. Мы назіраем праз сродкі масавай камунікацыі. І для нас, веруючых, выдаецца, што гэта трошачкі неправільна для нас, веруючых. А мы выдаемся ім, што мы неправільныя. Пагэтаму Христос вось гаворыць: спадкаемца выбраў бедных свету багатымі вераю. Тых, якіх свет лічыць беднымі, якіх свет лічыць не такімі, якімі ён патрабуе. І бачым, вось гэты чалавек таксама быў пашкадаваны у гэтым свеце, і на яго глядзелі па-рознаму, яго прыносяць да Езуса Хрыста. І Христос не ускладвае на яго руку, але бачым, які знак ён чыніць. Ён адразу адводзіць яго, бачым, далей ад натоўпу, паклаў у яго вушы пальцы свае, а затым, плюнуўшы на пальцы, датыкае яго языка і гаворыць: «Адкрыйся». Што чыніць Езус? Вось таксама цікавае такое: плюнуўшы на пальцы. Таксама мы бачым, і быў такі выпадак, калі Езус аздараўляў сляпога, і ён таксама плюнуў на землю, зрабіў з зямлі трошачкі такой гразі, памазаў гэтаю гразю вочы чалавека, і чалавек убачыў.
Чим він дотикається? Ми бачимо, Христос якби бере себе, ми називаємо це таким словом цікавим, біоматеріал. Слюна. Гэта якби такое, ну, цікавае, а гэта і есть нешта матэрыяльнае з самого Христа, якое датыкаецца до нас. Матэрыяльнае, матэрія з Христа, якая датыкаецца, не толькі датыкаецца до нас Божае Слово, до нашага розума, але датыкаецца до нас матэрія самого Христа. І гэта ўжо цікава. І праз гэта чыніцца вялікі знак, вялікі цуд. То есть Христос датыкаецца да чалавека, датыкаецца даволі моцна. Можа, сёння нам гэта, конечно, выдаецца, ну так, непрыемна, як гэта слюною датыкаецца. Я неяк жартаваў, я ўспомніў, сёння гаворачы казанне, ўспомніў такое здарэнне, калі, помніце, даўней дзіця уроніць соску, даўней, што рабілі? Што беглі мыць у гэты самы? Што? Облизали и дали, да, и все, и вся проблема была решена. Никто там не бег не мыть, никто там не бег это, ну, доткнется там дитя до биоматериала, до слюны мамы, ну, что не помрешь, ну, это сам. И все прожили, все жили хорошо, и ковид никого не зловил, и там еще какая там это самое. І питання не було, там ті батьки ще не бігають, ложки миють за дітьми. Вони все так беруть ложку і спокійно їдять, і без проблем, і проблеми нема. Но тут такое, ну, то есть ранее это все было нормально, это зараз все чистые стали вдруг, и хворобов много стало, все чистые и хворобов много. Вот что самая проблема, самое смешное. Ну, але тут бачим, датыкаецца до нас Христос своею, можем сказать, материей. А где у нас, дорогие браты и сестры, есть такое цікавое у нашей веры, коли Христос датыкаецца до нас своею материей. Слово Божие мы разумеем, дух, идея некая, а материя, коли мы глянем на алтары складаецца ахвяра. Заўсёды Бог датыкаўся сваёй матэрыяй да чалавека, калі складалася ахвяра, і людзі гэтую ахвяру Божую павінны былі есці. Вось ахвяра, якая складалася, вось тое мяса, далей тыя ахвяры, якія складаліся на алтары, яны раздаваліся, што спальвалася, а што раздавалася з ахвяры, і людзі павінны былі есці. І вось тут так само Христос говорить, нема зараз ахвяры, але я датыкаюся так само ваша. Ён показывае адзінства Бога і чалавека. Ён датыкаецца до нас найсвяцейшым целом і крывёю сваею. А тело і кроў гэта што? Гэта так само біо. Гэта так само матэрія. Это так само материя. Так мы говорим под видом хлеба и вина, але Христос говорит, берите, ешьте, это есть тело мое, берите и пейте, это есть кровь моя. То есть мы бачим, коли мы усвядомим факт, что мы споживаем. Нездарма язычники у первых веках християнства, у них было в голове недозразумение, як гэта яны ядуть тело нейкага Христа. Як гэта? Для их это было ось конкретно. Не то, что вот христиане разумели гэта таки в мистичный способ, але гэта конкретик для их было. Як вы можете так есть тело нейкага Христа? И бачим, Христос так само датыкаецца праз Евангелие и праз найсвятейший сакрамент. Але так датыкаецца моцна, нават угрожае нам, калі вы не будете споживать тело и крови моей, не увойдете у владарства небесное. И он не только датыкаецца, але примушае нас это робить. Примушае нас, як христианов, як тых, якія поверили, что только гэта нас настолько з'яднае, что мы увойдем у небесное владарство только тады, калі мы приняли, не только приняли духа, але приняли так само и тело, з'ядналіся и духом, и биологично нават з'ядналіся с Иисусом Христом. И теперь, кто не принимая найсвятейшего сакрамента,
Мы павінны добра зразумець, што не ўвойдзе ў валадарства нябеснае. Хоць хай лопне, як ён хрысціянаў, хай не выдумвае сабе веры. Бо мы любім выдумваць часамі і сябе так у бок ставіць. А вот не было часу, а за малады быў, а за хворы быў, а за стары быў, а за далёка было, а за блізка было, а ксёндз не такі, а гэта не такое, а гэта не такое, а гэта не такое, а гэта. То есть чалавек, калі хоча нешта учыніць для сябе, ён усё зробіць і ўчыніць. Паверце мне, гэта самае, як ён захоча, як яму гэта трэба, як яму гэта трэба. Ён ўсё зробіць, каб зрабіць. А калі яму гэта так сабе, ён ўсё зробіць, каб не зрабіць. Ну, альбо пайду, альбо не пайду, калі ёсць выбары, калі гэта так сабе для чалавека. Поэтому мы павінны зразумець одну вельмі простую справу. Калі не, то не. Калі так, то так. Тое, што сказаў Христос. Дорогие браты и сестры, вы приходите, вы говорите это другим людям, вы тут пришли, бо вы верующие, вы ходите, дяковать Богу, вы разумеете. Але я вам хочу, каб вы усвядомили себе это, уже есть такие, которые, не до конца, там, калі пойду, калі не пойду, а у споведи не буду. А что там буду тому ксяндзу говорить? А кто таки ксяндз? А что он мне учинить? А Христос сказал ксяндзам, говорит, кому отпустите грехи, тому будут отпущены. Апостолам, а потом тем, кому рукоположение было, ускладали руки и робили апостолами, святарами, презбитерами и так далее. Сказал, кому отпустит, тому отпустит. Але почуйте, отпускаются тебе грехи, значит отпускаются грехи. Так Христос сказал. Не там первый встречный может отпустить мне грехи, бо мне не подобается гэты ксёндз, чи еще что-нибудь. Але отпустить он тебе грехи, отпустить. Подобается, не подобается, иди, каб отпустили грехи. И принимай тело Христа, бо это умова увойсти в небесное валадарство. Простая речь, як Божий день. Але чалавеку трэба гэта ўсвядоміць, не каб д'ябал перашкоджваў. І ўсвядомце гэта добра, і ўсвядомце гэта блізкім, якія будуць гаварыць, а што там рабіць? Скажу, што там рабіць? Ты ахрышчаны. І куды ты дальше думаешь? Проживеш і дальше, куда пойдешь? А никуда. Никуда у пекла. И все ясно сказать. Пару раз скажете, третий раз полохается. Знаете, есть Божья ласка, можно дотыкнуть часами человека. Дотыкнуть. И это вельми важно. Поэтому нават мы поглядим у нашей веры. Нават у нас есть молитвы, летания, например. Есть летание, когда мы читаем с верою, такой духовной, до имени Иисус, например, до милосердия Божьего. Але есть летание, которое мы читаем до самого тела Христа, до сердца Пана Иисуса. Сердце Пана Иисуса это не только там некий образ містычны, але конкретно сердце Пана Иисуса, и мы говорим, это как частка тела Иисуса Христа, до якого мы звертаемся, як до частки, так само тела Христа, сердце Иисуса, кров Христа, летание до крови Христа. Бачим. Есть такая, и это мы повинны зробити, и как бы духово, и как бы материально звертаемся до Иисуса. Есть реликвии, есть то, что дотыкалось в образ Иисуса Христа, на Туринской плащанице, на той хустці святой Вероніки, яка заховалася, так? То, что дотыкалось самого Христа, гроб Христовый, где мы ушановуем, крыж Христовый, где мы ушановуем, решт. Это все есть то, что дотычило непосредственно тело Иисуса Христа, не духа, тело Иисуса Христа, як Сына Божьего, Сына Человечего. И это мы повинны зразумець. Так само реликвии святых. Откуль мы берем это? Глядите. Мы у Старым Заповете, у книзе, у одной из книг, я зараз хвилинку не помню, читаем такие радки. Коли несли тело одного человека и напали на их разбойники, яны кинули гэтае тело померлого у гроб Елисея пророка.
Там есть такое здарэнне, я пашукаю яшчэ добра і найду абавязкова. У гроб Елисея пророка. І калі парэшткі гэтага чалавека, то есть цела памерлага, дакрынулася да касцей Елисея пророка, оно воскресло. Оно воскресло. Мы читаем про гэта у Старым Запавеце. Жыццё святых, жыццё людзей, якія было прысвечана Бога, якіх касцёл аб'явіў святых. Мы читаем і пазнаем пра іх жыццё, пра іх дух, перш за ўсё, як яны верылі. Это для нас вельмі важна. Якой глыбокай была вера, насколькі глыбокай гэтая вера была. Мы пазнаем жыццё. А потом глядзім, насколькі яны сведчылі Езуса Хрыста. І для нас гэта, іхняе ўжо сведчанне, становіцца нейкай тэорыяй і практыкай. Але таксама, калі мы молімся да іх, мы ведаем, што іх душа збаўлена, знаходзіцца блізка Хрыста, мы просім заступніцтва ў іх. Але мы ведаем, што іх парэшткі сярод нас, як ось, например, парэшткі айца Фабіяна, які знаходзіцца ўжо столькі гадоў сярод нас. Нашыя продкі калісьці прыходзілі, датыкалі, цалавалі труну айца Фабіяна. Нават ён, як быў ляжаў, я калі чытаў, што прыходзілі, цалавалі, была таксама, дарэчы, шкляная труна была, я не знаў, я случайна зрабіў так, угадаў. Ось чытаю, што гаворыць, што да гэтага была шкляная труна. Прыходзілі там, дзе ногі, можа, трохи меншая, яны згібаліся і цалавалі шкляную труну там, дзе ногі. Вось. Чаму гэта чынілі, чаму мы гэта ушаноўваем? Мы ушаноўваем, бо мы датыкаемся ось да гэтага, можам сказаць, да цела Хрыста, да матэрыі вось гэтага чалавека. Да матэрыі гэтага чалавека мы датыкаемся і ходзім, і хочам, каб ён, бо ён святы, і яго цела уваскрэсне у хвале нябеснай, і вось каб гэтае ён целам і душой нам таксама учыніў вялікую ласку. І гэта мы робім. І бачым, як ласка, якую быў для гэтага памерлага чалавека, і бачым вось ласка сёння у этого Хрыста, як ён сваёю матэрыяю датыкаўся да другого чалавека і прынёс гэтаму чалавеку ласку аздараўлення і ласкі. Мы бачым гэта, што вось наша вера, тое, што мы практыкуем праз традыцыю, праз пісанне і праз традыцыю з даўніх часоў, тое, што практыкуе касцёл каталіцкі, гэта дастойная веры і гэта добрае. Гэтаму, дарагія браты і сёстры, я хацеў бы, каб мы сёння зразумелі, кожны з нас зразумелі пра нашу веру і ведалі, як сведчыць, і разумелі, каб ніхто нас не пераканаў, што вы, католікі, не так робіце. Мы робім так, як трэба, так, як рабілі апосталы, так, як рабілі вучні апосталы, так, як было ад пачатку. Не так, як хтосьці прыдумаў 100 год назад, чи 50 год назад, чи 10 год назад, як яму ў галаве прыдумалася. Але так, як было ад Езуса Хрыста, так, як напісана ў святым Пісанні. А святога Пісання сам Христос сказаў, калі хто неправільна навучыць, найменшым будзе, можа збавіцца, але найменшым будзе ў валадарстве нябесным. А ўсе мы хочам папасць у валадарства нябеснага, і няхай так будзе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі.
Раз сакрамент хросту мы стали Божьими детьми, тому с довером представим Богу Отцу наши просьбы. Молимся за Христовый костел, каб он ратовал свет от греху и вел всех людей до Бога. Тебе просим. Молимся за святого Отца. Мы ведаем, что Святый Отец сегодня находится у Папуа Новой Гвинеи, в Азии. Это вельми далеко, на другом конце света, как кажут. Помолимся за его все сустрэчы і з кіраўнікамі дзяржаў. Ён далей яшчэ гэта будзе найдаўжэйшая такое пілігрымка святого Отца Францішка, якую ён і здзяйсняў. Помолимся за тых людей, з якімі ён спатыкаецца. Помолимся, каб Дух Святы освячаў, каб сеяў зярно Евангелия, каб это зярно прорастало у сердцах человека. Тебе просим. Молимся за тых, хто кіруе нашай краінай, прашу для іх святла Духа Святога, сілы, моцы, каб мудра гэта рабілі. Гэта вельмі важна, бо для нас гэта патрэбна. Каб рабілі мудра, каб мы маглі жыць у спакоі, нашая зямля. Мы бачым, што тварыцца навокал. І няхай Пан Бог дасць ім святло Духа Святога, каб была справядлівасць таксама. Цябе просім. Молимся за глухонямых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Молимся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Няхай Бог усемагутны дарыць радасцю жыцця вечнага памерлых сям'і Слабко, Івана, Феафанію і Ніну, памерлую Леонарду Ланковіч. Цябе просім. Таксама прашу Духа Божага, Духа Святога для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. За ўсіх несправядліва асуджаных і пакрыўджаных, няхай Бог дасць ім радасць, суцяшэнне, вызвалення. Цябе просім. За ўсіх нашых ахвярадаўцаў малюся Богу таксама за ўсіх, хто стараўся нам дапамагчы. Няхай Боженька благословляе іх. Нехай Пан Бог сцеражэ іх. Гэта вялікае дзякуй вам за ўсю вашу дапамогу, за тое, што ўчынілі пры падрыхтоўцы і падчас святаў. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, што парафія стараецца заўсёды так чыніць добра, што парафія стараецца чыніць на хвалу Пану Божу. Нехай Бог благословляе кожнага, нехай дасць ахвярадаўцам таксама сваё, Пан Бог, благословленне. Дзякую вам за ваши ахвяраванні, якія вы складалі і складаеце для того, каб наш храм быў прыгожы, каб наш храм быў таким сімвалам нашай веры ў нашым горадзе. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных на гэтай Еўхарыстыі, каб супольная малітва пры алтары Пана наблізіла нас да Бога і паглыбіла нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Боже, Ты праз ласку Духа Святого напоўніў дарамі любові сэрцы вернікаў Тваіх. Выслухай нашыя малітвы, учыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный.
Божа, крыніца сапраўднай пабожнасці і супакою. Дай просім, каб гэтаю ахвярай мы належна ўшаноўвалі Тваю веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. И с духом Твоим. Гору серце. Возносим мы на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта и справядлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, всемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем. І ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, умаючы першыя дары Духа, праз яго Ты воскрасіў з мёртвых Езуса. Мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми арханелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным бойцом нашим Фабияном,
і всіми святими про заступництво, яких ми сподяємося на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принесе всьому свету супокой і збавлення. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Франтишком, біскупом нашим Йозефом, с усіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей, адышоў з гэтага свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть к образом з ими завсёды радоваться Твоей хвале, раз Христа, Пана нашего, през якого дуроешь свету всялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, штоденного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до челяга неспокою, чекали исполнение счастливой надеи, и Христя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, и живешь, и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим його, досягнути життя вічного. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, чтоб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя, тело Христа, нехай заховає мене, життя вічне. Амин.
Як лань прагне воду з потоку, так душа моя прагне Тебе, Боже. Душа моя прагне Бога, Бога живого. Брат панам нашим, стаймо на колени, честь найвышейшу, дай ему люд мирный, моцаях веры, сможає крижовой, ем сам приходить у свою любови. На грех и слабость племени Адама Бог милосердный с литостью споглянул, простаемницу слово делоления дал своего Сына грешным на избавление. Звал Тебя вера, надали тревоги, Богил христый, Иисус пробывает, Божий учитель, заповедав учням, как дар избавления стало нести людям. Мы на алтарь хлеб и вино складаем, словы Христа свято знов вымовляем. Этой дары Духом от Святого миром яняет тело и кровь Христову. Кожний день подаєм мені сили, пісні славлю Його, бо со мной ягодная милость, Он мой спасая, кручу с ним, Бог моя сила, я не один. Молимся. Всемогутный Боже, Ты нас живешь и узмацняешь Твоим Словом и наисвятейшим сакраментом. Учеников мы годно приймаючи эти святые дары Твоего Сына, могли стать удельниками Его життя вечного, які живе и володарить на веки вечные. Аминь. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Сідайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, 12 вересня, четвер, успоминение Найсвятейшего ім'я Марии. Сегодня мы святкуем куць неділя, але означается свято народження Матки Божої. Я прошу так само, коли трохи повіншаваць Матку Божу. Каждый у нас есть и такие цудовные образы Матки Божої. Видите, який пригожий образ, там який пригожий образ, при виході пригожий образ.
Вось тры вітай Марія, тры здровасць Марія, скажыце Марії таке віншаванне кажды з вас, няхай не ўсе разам, але няхай кажды з вас асабіста скажа вось гэтае такое віншаванне Матцы Божай, хаця бы, говорю, тры здровасць Марії. Ну, хто не можа тры, то хоць адзін здровасць Марія. Вось няхай Матка Найсвяцейшая так апякуецца вашымі сем'ямі, вашай штодзённасцю, дома таксама вамі апякуецца, у вас дома абразы есть. Вы сёння прыйдзеце, пашукайце тых вачыма, дзе ваш абраз Маткі Божай вісіць. Пашукайце, хоць так, скажыце «Вітай Марія», хаця бы вот два слова каля гэтага абраза. Скажыце, так, гэта самы, віншую з днём нараджэннем, так вось. І гэта ўжо такая, не то што Матцы, але вам будзе такая асалода вось вашага такога віншавання. 13 верасня, пятніца, ўспамін святого Яна Залатавуснага, Хрызастома, біскупа і доктара касцёла, і 14 верасня, субота, свята ўзвышэння святого Крыжа. Святая імша тут будзе, эта субота прыпадае, будзе ў 9 і ў 19. Святая імша будзе з свята ўзвышэння святого Крыжа. У 19:00 не з нядзелі, але свята ўзвышэння святого Крыжа. У гэты дзень звычайна мы прыносім крыжыкі, так, стараемся крыжыкі, якія дома у нас есть, там пыль працерці, стараемся іх так у парадак прывесці ў гэты дзень, так, прыносім сюды да касцёла, і мы яшчэ будзе малітва і акрапенне святой вадою, не то што пасвянцэнне, але так вот, гэта такая для нас сімвалічна, што мы з крыжыкам прыйдзем да касцёла сваім, запрашаю. У гэты дзень будзе толькі ў стоўбцах імша у 9 і ў 19. Запрашаю. Далей у святая імша ў стоўбцах будзе ў панядзелак у 19, у аўторак, серада, пятніца у 9 часоў, чацвер і субота 9 і 19. У нядзелю як звычайна. 12 числа у 18 гадзін будзем праводзіць набажэнства ў гонар слугі Божага айца Фабіяна Малішоўскага. 12 числа айцец Фабіян памёр, 12 студзеня. Гэта дзень нараджэння яго для неба, айца Фабіяна. Будзем маліцца, старацца кожны месяц 12 числа праз яго заступніцтва, прасіць Божых ласк. У нас ёсць скарбонка, дзе можна кідаць просьбы да айца Фабіяна. Будзем чытаць гэтыя просьбы ў нашых малітвах, а затым у інтэнцыі гэтых просьбаў будзем маліцца святую імшу. Запрашаю да гэтага ўдзелу. Таксама, калі хто атрымаў якую ласку, не там просьбу, але ласку, можна будзе запісаць у кнігу. Мы адновім кнігу жыцця, як так звана кніга ласк пра заступніцтва айца Фабіяна. Можна будзе запісаць пра гэтыя ласкі. Вось я адчуў гэтую ласку, што я маліўся, прасіў такой інтэнцыі, і вось гэта атрымаў. Можна запісаць свае перажыванні, запісаць сваё вось такое адносіны. Это ўжо шмат есть таких розных. Мы много чаго не запісалі, але я так памятаю тых людзей, якія гатовыя запісаць вось пра тыя ласкі, якія атрымлівалі пра заступніцтва айца Фабіяна. Я прашу запісваць дзяцей на рэлігію. Будзе ў нас у гэтым годзе весці рэлігію сястра Мір'ям, яна вяла гэту рэлігію, і сястра Віргінія. Яны з Навагрудка будуць прыязджаць і весці заняткі па рэлігіі, то есть заняткі катэхезу. Я прашу запісвацца. Калі вось возьміце сястры Мір'ям телефон у кіоску чи дзе і пазваніце ёй, запішыцеся. Напэўна, будзе нейкі чат спецыяльны катэхезы, і таксама можна праз чат нейкім чынам запісвацца. То есть пастарайцеся запісацца, гэта вельмі важна. І не толькі на першую камунію, але і далей, каб пазнаваць Бога. Бо Бог будзе чалавеку патрэбен да смерці і пасля смерці, дарагія браты і сёстры. Это 100%. Вось, все остальное будзе нам патрэбна толькі на гэтым свеце. Але Бог патрэбен і да смерці, і пасля смерці, на вечнасць.
Яшчэ раз выказваю шчырая удзячнасць за ўдзел у падрыхтоўцы да кансакрацыі касцёла і ўдзел ва ўрачыстасці. Задзейнічаны былі многія парафіяне і не толькі парафіяне. Усім вам шчырая дзякуй. Сапраўды, неяк нават сказаць, каму больш дзякуй, каму менш дзякуй. Сапраўды ўсёй парафіі дзякуй. І тым, хто рыхтавалі, хто гатавалі, іх спявалі, і хто былі тут, і хто падрыхтоўвалі касцёлы, хто касілі, і хто гэта. Я сапраўды шчыра дзякую за ўсякую дапамогу, бо урачыстасць адбылася вельмі прыгожа, вельмі добра. І вось успамінаюць шмат. Мы таксама пастараемся гэта нейкім чынам захаваць, не толькі перадаваць вусна ў памяці ці ў інтэрнэце, але каб гэта было на нейкай такой кніге ці брашурку выдаць адносна пасвячэння нашага касцёла ў Стоўбцах. Вось. У ларку ёсць таксама часопіс Аве Марія, купляйце, калі ласка. У ім заўсёды змешчаныя інтэнцыі святога Айца. Гэта важна для удзельнікаў ружанца, але таксама цікавыя разважання. Учора, дарагія браты і сёстры, у Беларусі быў кансакраваны яшчэ адзін біскуп, даволі малады, Андрэй Зноска. Ён працаваў у Лідзе святаром у адной парафіі лідскай і будзе дапаможным біскапам пінскай дыяцэзіі. Калісьці нашая парафія таксама да 1939 года належала да пінскай дыяцэзіі. Нехай Пан Бог яму благаслаўляе, нехай Дух Святы яго асвячае. Можа, часамі хто не заўважыў, пры ўваходзе змешчаны крыж з распясцем і святой вадой для ушанавання і адарацыі, дарагія браты і сёстры. Што значыць адарацыі? У традыцыі каталіцкай, рымска-каталіцкай, калі мы заходзім у касцёл, мы макаем свае пальцы ў свянцоную воду, жагнаемся і цалуем крыж. Мы адаруем крыж, датыкаемся да Езуса Хрыста. Гэта вобраз Езуса Хрыста, гэта Божая ласка. І калі выходзім таксама, мы хочам, каб Езус нас асвячаў, каб ніякае зло не магло прыступіцца да нас. Видите, был такі перыяд пару год назад, перыяд называемый ковід, калі нас хацелі адбіць ад таго, каб мы не ўшаноўвалі, не датыкаліся да святой вады. Кто боится свянцонай воды? Вы добра ведаеце, дьявол свянцонай воды боится. Видите, гэты свет боится свянцонай воды, боится, каб мы датыкаліся да свянцонай воды. Ой, там зараза. Але яшчэ ніхто, ні адзін чалавек, вот я не чуў, чтобы ў касцёле ад свянцонай воды заразіўся. Да? Ни адзін чалавек. Поэтому, калі у вас тамака ўжо такая вялікая абрыдлівасць, вы вспомните сённяшняе казанне. Езус дотыкнуўся. Вспомните, як соску смактали. Там ничего страшного не станется так вами. Поэтому это свянцоная вода. Помакайте. Мы стараемся заўсёды менять так само свянцоную воду. Вы знаете, вода тоже мае пэўныя свойства, пэўнае ўсё, каб это было. И так само для уцеления. Мы тоже стараемся, не то что але всякое бывает, там хтось помадой улез, хочет, каб ноги Езуса были червоные, например, да. Мы ж мусим потом оттирать это все, тоже вытираем, поэтому все добро, мы стараемся робить так належным чином, и поэтому для нас тоже так, не только гигиена там, але еще так само культура певная, и чистиня так само, для нас так само не нечто, не чужое, не чужое. Поэтому стараемся быть такими верующими людьми, не такими бояться, что этот свет скажет, так мы боимся. Видите, свет так моцно заполохал. Сколько людей без споведи померло, особенно старейшим. Им уже помирать треба, а на ковида боялись. Боялись ксенза покликнуть. Хотя вот як ксенз убачит, то помре. Это что-то страшное было. Поэтому, дорогие браты и сестры, видите, як на нас так уздзейнічае гэты свет и пропаганда гэтага света. Примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуємо Пану Богу.
Божа, Ти прославляй життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братоў і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари ласкай хвали алтара слугу Твоего отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу чину від нападків злого духа, праз Христа Пана нашого. Амин. Рушай